Гледзячы на сучасныя пафасныя і пампезныя традыцыі святкавання 9 траўня, у маладога пакалення складваецца ўяўленне, што гэтая дата заўсёды была дзяржаўным святам, заўсёды была важнай і менавіта таму носіць пэўны сакральны сэнс. Але гэта не так. Шмат гадоў 9 траўня дзяржава проста ігнаравала. 8 траўня 1945 у берлінскім прадмесці Карлсхорст у прысутнасці найвышэйшых генералаў усіх бакоў падпісалі акт пра безагаворачную капітуляцыю нацысцкай Нямецчыны. Гэта было ўжо другое падпісанне. Першае адбылося ў французскім Рэймсе 7 траўня. Але там не было савецкіх генералаў, і Сталіну гэта не спадабалася. Таму праз сотні дамову падпісалі яшчэ раз у пашыраным складзе з Георгіем Жукавым. Адбылося гэта о 22 гадзіне 44 хвіліны еўрапейскага часу. У Маскве на той момант было ўжо 44 хвіліны па поўначы. З таго часу і павялося, што ў Еўропе дзень перамогі святкуюць 8, а ў СССР 9 траўня. І адразу 9 траўня 1945 года абвесцілі непрацоўным у СССР. Такі ён быў і ў 1946 і ў 1947. Гэта, несумненна, быў вельмі важны дзень для ўсіх, хто перажыў вайну. Дзень радасці, дзень гора, дзень успамінаў. Але ў тым жа 1947 годзе Сталін яго раптам адмяніў. Афіцыйная прычына – трэба перастаць ганарыцца перамогай і пачынаць адбудоўваць краіну. Але гісторыкі мяркуюць, былі і больш трывіяльныя прычыны. Калі ўводзіць у афіцыйны пантэон дзень перамогі, то сотням тысяч інвалідаў, ветэранам вайны, трэба плаціць пенсіі, а гэта дорага. Таксама шанаванне 9 траўня ўздымала ролю асобы Жукава ды іншых генералаў вайны. А Сталін гэтага вельмі баяўся. Таму 9 траўня адмяніў, але вярнуў людзям Новы год. Апроч даты 9 траўня прыбралі і іншыя небяспечныя ці неадназначныя вынікі вайны. Сталін адсунуў ад сябе маршала Жукава, загадаў прыбраць з вуліцаў інвалідаў, уважліва кантраляваў, каб неафіцыйная гісторыя той вайны не выйшла на паверхню. Уся індустрыя кіно і літаратуры была кінутая на тое, каб зрабіць Сталіна галоўным архітэктарам перамогі. На цэлых 17 гадоў 9 траўня перастала быць афіцыйным святам і адзначалася толькі асобнымі ўрачыстасцямі ды сяброўскімі застоллямі пасля працы. Але ў 1965 годзе сітуацыя змянілася. Савецкае кіраўніцтва Брэжнева шукала моцны ідэалагічны інструмент для мабілізацыі грамадства ва ўмовах, калі ў камуністычную ідэю ўжо мала хто верыў. Умовы халоднай вайны таксама патрабавалі падняць на шчыт нейкі сімвал магутнасці СССР. І вось 9 траўня 1965 года ў Маскве зноўку правялі вялікі парад. Гэты дзень абвесцілі выходным. Пасля чаго па ўсёй краіне актывізаваўся працэс запальвання вечных агнёў і ўзвядзення маштабных мемарыялаў. Далей працэс ішоў нарастальна. Чым бліжэй да прорвы каціўся СССР, тым пышней святкавалі ды пафасней прамаўлялі на трыбунах. Але пры гэтым фармат 9 траўня ў Савецкім Саюзе захоўваў натуральную чалавечнасць дзякуючы ветэранам, якія збіраліся, каб згадаць загінулых, пагутарыць пра надзённае і разам адсвяткаваць вельмі важны для іх дзень перамогі. Пасля развалу СССР свята 9 траўня пачало пераасэнсоўвацца грамадствам, бо новыя факты давалі зусім іншы вобраз той вайны. Але для палітыкаў гэтая дата заставалася каштоўным ідэалагічным інструментам. Таму шмат якіх постсавецкіх краінах парады на 9 траўня пачалі праводзіцца штогод. У выніку ва ўкраіне дзень перамогі пераасэнсавалі як дзень памяці. У Беларусі зрабілі стаўку на пафас і нязменнасць постсавецкіх традыцыяў. А ў Расіі гэтая дата сталася інструментам для рыхтавання насельніцтва да новай вялікай вайны. Пафасныя маштабныя парады, бязглуздыя флэшмобы, перапісванне падручнікаў гісторыі, дзе падзеі вялікай айчыннай вайны выглядаюць як казачная бітва дабра са злом. Усё гэта ў выніку прывяло да трагічнага перафарматавання расійскага грамадства. І гэта добры прыклад таго, як мінулае можа ўплываць на рэчаіснасць, а злачыннае выкарыстанне гісторыі прыводзіць да трагедыяў у сучаснасці. 9 траўня – унікальны прыклад палітычнага інструмента, які падмяніў сабою рэальную народную памяць і боль.
І здарылася гэта, бо палітыкі, пачынаючы са Сталіна і заканчваючы сучаснымі дзяржаўнымі дзеячамі, выкарыстоўвалі 9 траўня для сваіх надзённых патрэбаў.